Пригоды маленькой машинки. Казка. Аўтар Наталья Бучынская. Частка першая. Я расскажу вам про пригоды маленькой машинки. Яе зусім нядаўна сабралі на заводзе. Поставили рухавік, залили бензин, и магутная машина адвезла малую ў вялізны гараж. Машинка была такая прыгожая, бліскучая, што адразу ж знайшліся дзве дарослыя паважаныя машыны, якія ўзяліся апекавацца над ёю, пакуль малая падрасце ды паразумнее. Яны сталі машынцы мамай і татам. У гаражы. Машынцы вельмі карціла даведацца, як яна выглядае. Малая скасаворыла ў люстэрка адно вочка фару, потым другое, убачыла свой жоўценькі бачок. І ўсё. Агледзелася навокал. Ага, вунь якое вялікае люстэрка у суседкі. Машынка ціхенька падкацілася амаль у прыцерку да незнаёмкі. Пакруцілася так і гэтак, нават на дыбачкі стала, не ўтрымалася і піхнула суседку. Хоршенька, занепакоілася тая. Але машынка не зразумела і ціснулася далей. Ты чуеш, што я кажу? Асцярожна, усю фарбу з бакоў паздымаеш. Няўжо месца не хапае? Прабачце, піскнула машынка. Я спачатку не зразумела. Мне толькі хацелася ўбачыць, якая я. У мяне ёсць свае люстэркі, але ў іх амаль нічога не відаць. Цікава, навошта мне люстэркі, калі я сябе ў іх не бачу? А, дык ты ў нас зусім новенькая. Люстэркі мы носім для сваіх вадзіцеляў, патлумачыла машына. Каб яны маглі бачыць, што робіцца на дарозе з бакоў і ззаду, дзеля бяспечнасці руху. А сябе разгледзець ты зможаш у шкляныя дзверы, што збоку ад выезду з гаража. Толькі памятай, перамяшчацца без вадзіцеля нам машынам строга забаронена. Таму не трапляйся на вочы людзям адна. Машынка падзякавала і паціху, хаваючыся за большыя машыны, рушыла да выхаду. Толькі яна падкралася бліжэй да дзвярэй, як у гараж нехта зайшоў. Машынка кінулася з пераподу ў бок і стаілася, прымушаючы свой маторчык працаваць як мага цішэй. Хутка гараж зноў апусцеў. Машынка агледзелася навокал і зусім побач заўважыла вельмі ж дзіўную машыну, таксама жоўценькую і невялічкую. Але тая была уся нейкая нязграбная, выцягнутая ў шыркі, і колы яе былі крывыя і паплюшчаныя. Машынка нясмела гукнула. Што з табой? А чаму ты такая пакамечаная? Адказу не было. І машынка вырашыла падкаціць бліжэй. Але не паспела яна праехаць некалькі метраў, як ткнулася бамперам у гладкую бліскучую паверхню бочкі, паблізу якой апынулася, хаваючыся. Машынка уважліва прыгледзелася. Авой, няўжо гэта я такая няўклюдая і касабокая? Ад роспачы у машынкі ажно клаксон уключыўся і засігналіў на ўсю моц. Машыны, якія адпачывалі ў гаражы, заварушыліся, занепакоіліся, а да малой ужо спяшалася мама. Цішэй, маленькая, што тут у цябе здарылася? Машынка, ускліпваючы, паказала на бочку. Мам, я паглядзела ў гэта люстэрка. Ну, супакойся, гэта проста вялікая бочка. З-за таго, што бакі яе скругленыя, адлюстраванне скажаецца. Вось я цябе правяду да дзвярэй, і ты зможаш на сябе палюбавацца. Што і казаць, пасля перажытага пераподу ў машынцы страшнавата было. Але яна ўсё ж рашылася і глянула на сябе. Зграбненькая, бліскучая, з рознакаляровымі фарамі, з прыгожымі круглымі колцамі. Цяпер машынка упэўнілася, што людзі на заводзе не здарма радаваліся, збіраючы яе. Ах, прыгажунька, на такой машыне ездзіць будзе прыемна і весела. Знаёмства з вадзіцелем.
Машынка ўжо некалькі дзён стаяла ў гаражы. Яна пазнаёмілася з усімі машынамі, што тут жылі. Тыя вельмі прыязна паставіліся да малой, а вечарамі расказвалі такія цікавыя гісторыі. Але кожную раніцу усе выязджалі на працу. Машынка заставалася адна. Яна агледзела ўсе закуточкі гаража і знайшла сабе забаўку. Круцілася перад бліскучай бочкай, смеючыся са свайго скажонага адлюстравання, якое яшчэ нядаўна так напалохала яе. Аднак гэта хутка надакучыла, і цяпер ёй было сумна. Машынка не магла дачакацца таго моманту, калі можна будзе самой выехаць за вароты. Там жа цэлы свет. І аднойчы яна амаль наважылася парушыць самае галоўнае правіла ніколі не выязджаць адной. Толькі машынка збіралася выслізнуць ціхенька з гаража, як тут жа яе прыпыніла мама. «Ты куды, даражэнькая? Хачу пракаціцца, пагуляць». «Адна? Не-не-не, трэба пачакаць твайго вадзіцеля. Разам паедзем. Ды не абы куды, а ў школу вывучаць правілы дарожнага руху». «А навошта тыя правілы, калі ў мяне будзе свой вадзіцель?» Здзівілася машынка. «Ах, моя ты маленькая. Правілы дарожнага руху патрэбны, каб не трапіць у аварыю. Іх павінны ведаць усе. І людзі, маленькія і вялікія, і машыны, і веласіпеды. Вось я неяк чула радыёперадачу, у которой апавядалі пра вадзіцеля, які не справіўся з кіраваннем і ўрэзаўся ў дрэва. І менавіта таму, што машына, якая ленавалася вывучаць правілы, не паслухалася вадзіцеля. Ох, не салодка ім прыйшлося. А вадзіцель трапіў у бальніцу, а машыну ледзь адрамантавалі. Ну, мне ўжо пара на працу. Ты тут не сумуй і памятай, што я табе казала». І мама хутенька выехала з гаража. А машынка стала бліжэй да дзвярэй, каб хоць праз шчылінку бачыць, што робіцца знадворку. Яна паглядала, як выязджаюць за вароты вялікія машыны, і думала: «Ну, хутчэй бы ўжо. Чаму гэта мама не хоча адпускаць мяне адну? У мяне ж 4 колцы, і я трывала на іх стаю». Але доўга чакаць не прыйшлося. Да машынкі падышоў малады, усмешлівы хлопец. Прыязна паляпаў яе па капоце і сеў за руль. Машынка узрадавалася, бо вадзіцель ёй адразу спадабаўся. Што не кажыце, а ўсё ж гэта вельмі важна, хто табой кіруе. Завёўся матор, і машынка рванулася з месца. Відаць, вадзіцель меў не больш вопыту, чым яна сама. І таму рухавік амаль адразу ж захлынуўся кі-кі-кі і заглух. «Гэй, Толік, ты што гэта вырабляеш? Хто ж так кранаецца? Можа, ранавата табе машыну даверылі, да яшчэ такую прыгожую?» Закрычаў пажылы вадзіцель, які якраз праходзіў міма. Так машынка даведалася, што яе вадзіцеля завуць Толікам. А яшчэ зразумела, што наведацца ў школу ім і сапраўды не зашкодзіць. Ну што ж, тады паехалі. І яны рушылі з месца, але цяпер ужо павольненька. Казка наслушна.